На прыём да губернатара пытанне землекарыстання жыллёва-камунальнай сферы і транспартных зносін разгледзеў у Березіно Сямён Шапіра. Асаблівую ўвагу звярнулі на сябе справы з юрыдычнай плоскасці. У прыватнасці зямельны надзел Алена Смаляк атрымала пасля смерці бацькі. У спадчыну жанчыне перайшла толькі трэцяя частка участка, на астатнія плошчы якога сёння ўжо прэтэндуюць яе пляменнікі. Ні яны, ні іх бацькі, якія з'яўляюцца прамымі нашчадкамі, на працягу 20 год маёмасць у спадчыну не прынялі. Нягледзячы на недаведзеныя да канца папяровыя справы, закон на іх баку. Падзяліць надзел жанчына права не мае, і разлічваць на будаўніцтва дома яго ўласнасць без згоды родных пенсіянерцы таксама не даводзіцца. 2/3 части наследства висят в воздухе. Постройки какие были, рушатся, дом сгорел. А мы не можем не построить дом, ничего. Проект заказать не можем без их согласия. 1/3, она, я понимаю, вот ваша. Да. 2/3 должно быть у государства изъято и с аукциона продано. Они могут, они 2/3, они разделить его не могут. А почему не могут разделить? Раздел земельного участка 667 указом запрещен. Они могут или весь изымать, через суд. Гісторыя Тамары Юсуповай на кшталт міжнароднага канфлікту. Амаль усё жыццё яна пражыла ў Таджыкістане, працавала ў школе. Пасля сыходу мужа на заслужаны адпачынак сям'я ваеннаслужачага вярнулася на радзіму, дзе жанчына не першы год не можа аформіць пенсію. Документы згубіліся, усе запыты знайсці афіцыйнае пацвярджэнне працоўнага стажу аказаліся марнымі. Адзінае выйсце для Тамары Александраўны зараз чакаць сацыяльнай пенсіі, якую яна можа атрымаць у 60 год. Губернатар даручыў разабрацца ў пытанні. Сама делала все запросы. Куда могла, туда писала. И везде отказ идет. Друзьям звонила, они говорят, хорошо, мы посмотрим. Звонят, говорят, нету документов туда их, все. Звароты наконт дадатковых прыпынкаў і змены маршрутаў транспарту на кіраўніка вобласці падтрымкі не знайшлі. Дзеючыя схемы і графік распрацаваны з улікам патрэбаў пасажыраў і правераны часам. Індывідуальныя пажаданні падставы для іх змены стаць не могуць.